Яка національна ідея Білорусі? Ну, адназначна ж складана адказаць, таму што агульна не сфарміравана. Але, напрыклад, калі вось браць братоў Лускевічаў, Раду БНР, калі яны сфарміравалі сваю нацыянальную ідэю, у них была менавіта нацыянальная ідэя, за якой я пагаджаюся, што трэба нам захаваць сваё, абараніць і развіваць надалей сваю культуру, сваю мову, сваю нацыю. То бок, вось чым адрозніваецца наша нацыя, напрыклад, ад буйных нацый, напрыклад, амерыканскай альбо рускай, расійскай, што буйныя нацыі, яны звычайна імперскія, яны насаджаюць сваю культуру. А наша задача сваю абараніць, захаваць і развіць надалей. Вось так. Дзякуй. А што аб'ядноўвае беларусаў? Тое, што аб'ядноўвае звычайна нацыі, то бок гэта наша ментальнасць, гэта наша традыцыя, наша культура, наша мова. І варта азначыць, што так, у нас дзвюхмоўе, але ўсё ж такі нават людзі, калі беларусы размаўляюць на расійскай мове, яны размаўляюць з ухілам на беларускую мову. Закаткі, шуфлятка, то бок беларускія словы, і яны прысутнічаюць. Гэта такая трасянка. Мова нас аб'ядноўвае. Дзякуй вялікі за адказ. Я табе падару маску ад грамадскай кампаніі «Годна». О, дзякуй вялікі. Калі ласка.